Дякую. Вітаю спадарства. Вельмі рада бачыць вас усіх вольнымі на свабодзе. Але, на жаль, гэтае шчасце зараз даступна не ўсім беларусам. І велізарная колькасць нашых суайчыннікаў зараз знаходзіцца ў палоне, у рэжыму палоне. Усе разумеюць, што тэма палітвязняў з'яўляецца адной з самых галоўных на сёння, калі не галоўнай. І мы бачым, што ў той жа час яна з'яўляецца настолькі ж і складанай для вырашэння. Ведаеце, я наўмысна не буду агучваць ніякія лічбы, тому што мы разумеем, што яны вельмі і вельмі заніжаныя. Ніхто не будзе пярэчыць і таму, што ў Беларусі зараз прававы дэфолт. Усе суддзі, міліцыя, нават ЖКХ і школы выкарыстоўваюцца нелегітымным рэжымам як карнікі і інструменты ціску на беларусаў. Таму у гэтых умовах мы мусім аб'яднацца і дабівацца змены і пашырэння крытэрыяў прызнання палітвязняў. Адкажыце кожны для сябе на одно простае пытанне. Якое асабіста я маю права дзяліць палітзняволеных па якіх заўгодна крытэрыях? Самы яскравы прыклад – гэта Паліна Шарэнда-Панасюк, якая доўгі час не магла быць прызнаная палітвязням менавіта за тых самых крытэрыяў. І наш заклік да міжнароднай супольнасці – гэта мы не можам дзяліць людзей, мы не можам лічыць, што хтосьці недастаткова рэпрэсаваны. Бо крытэрыі даюць разыходжанне, а мы не маем права адцейваць людзей. Разам мы мусім змяняць механізм прызнання палітвязнямі. Дзеля бяспекі людзей гэта мусіць быць аўтаматычна, без нейкіх заяваў родных ці саміх палітвязняў, проста па факту наяўных прычын. І наша мэта – зрабіць бачнымі для грамадства кожнага пацярпелага ад рэжыму чалавека. Пасля мусіць быць рэабілітацыя, кампенсацыя і гэтак далей. А калі людзі, якія пацярпелі ад гэтага рэжыму, не будуць прызнаныя палітвязнямі, то яны не змогуць потым папасць пад катэгорыю рэабілітаваныя, што у сваю чаргу выкліча ў іх дадатковыя цяжкасці, хаця яны ўжо пацярпелі ад гэтага рэжыму. Пачынаючы з 2020 года мы пастаянна падымалі пытанні палітвязняў на міжнародных пляцоўках. Мы плённа працавалі ў хельсінскім дыялогу і на сесіях ПАРЭ. Вынікам сесій з'яўляюцца две рэзалюцыі. Першая, якая тычыцца менавіта палітвязняў, другая тычыцца іх родных і сваякоў. Нашы лідары Павел Северынец і Мікола Статкевіч, зараз за кратамі, яны палітвязні, яны нашыя натхняльнікі. Рэжым катуе іх у нечалавечых умовах. І усім вядома не толькі праціск на іх, але і праціск на іх родных, на іх сем'і. У блоку «Салідарнасць» ёсць і такія кейсы, дзе людзі былі забітыя. 6 чалавек зараз знаходзяцца ў рэжыме інкамуніката. З 2021 года мы голасна заяўляем аб тым, што наша краіна знаходзіцца пад акупацыяй. Дарэчы, на дадзены момант у гэтым пытанні з намі салідарныя і сацыял-дэмакраты Украіны, Казахстану і нават прэзідэнт Зеленскі. Блок «Салідарнасць» – гэта две партыі, левыя і правыя. І мы аб'ядналіся, таму што ў нас адна мэта – вызваленне Беларусі. І вы зараз можаце далучацца да нас і працаваць з намі ў гэтым накірунку. У накірунку вызвалення Беларусі, у накірунку вызвалення палітвязняў. Салідарнасць – гэта тое, што трэба зараз беларускаму народу. Салідарнасць – гэта тое, што падтрымлівае беларускі народ. І мы з вами, знаходзячыся на свабодзе, мусім падтрымліваць наш народ, мы мусім падтрымліваць кожнага беларуса. Мы мусім голасна казаць аб тым, што адбываецца ў нашай краіне. Мы мусім гучаць з кожнага, прабачце, фразу для таго, каб праблема Беларусі яна не забывалася. Для таго, каб праблема палітвязняў яна была першай на павесткі дня. Таму што тыя умовы, у якіх утрымліваюцца зараз палітвязні, гэта проста жудасць.
І я, наприклад, не можу собі уявити, що зараз переживає Микола Статкевич, Павел Северинець, ті, які завгодно білорус, Господарня Марина, час нема. Дякую, які зараз знаходяться у закладниках. Тому ми закликаємо працювати над тим, як Республіка Білорусь була признана окупованою територією. Бо це і є сьогоднішня реальність. А значить, по факті політв'язні з'являються воєннополонними. Дякую за увагу, солідарність. Дякую.